Што вядома пра новую ідэю фікс Лукашэнкі, каго ён назваў ворагам народа, а таксама як і чаму яго паплечнікі і сілавікі супакойваюць напалоханых беларусаў. Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва, і зараз мы ўсё вам раскажам. Лукашенко працягвае свае гастролі па рэгіёнах і месцах сваёй маладосці. Учора ён наведаў Аршанскі раён Віцебшчыны і Копыщ, а сёння прыляцеў у Магілёўскую вобласць, а канкрэтней у Шклоў. Схема засталася той жа: зайсці на прадпрыемства, запатрабаваць вырашыць усе праблемы і паралельна выпісаць трындзюлей сваім чыноўнікам. Ну і важна тут вось што. У Лукашэнкі з'явілася новая ідэя фікс. Раней ён цягам 30 гадоў падымаў сяло і будаваў аграгарадкі, а цяпер збіраецца развіваць рэгіёны. План просты і агучваўся ўжо не раз. Набудаваць арэнднага жылля каля заводаў і фабрык у малых гарадах тыпу таго ж Шклова і ўсімі магчымымі спосабамі заганяць туды беларусаў. Беларусь будет развиваться за счет регионов. Ну вот, регионы для нас это районы 118. В Беларуси мы их должны привести вот так вот в порядок, реанимировать. В этом году здесь сделаем. И очень важно, по всей Беларуси будем с этого образца лепить. Райагросервис будет называться. Да. Райагросервис. Райагросервис, які так хвалюе Лукашэнку, гэта таксама яго новая ідэя. Цяпер ён хоча стварыць па ўсёй Беларусі сетку прадпрыемстваў, якія будуць абслугоўваць сельгастэхніку. Почему мы начинаем со Шкловского района реанимацию, эту модернизацию, восстановление? Ну, я уже вчера сказал, потому что я здесь знаю каждый метр. И здесь просто тяп-ляп не получится. Почему не получится и не нужно, чтобы получилось? Я уже сказал, вся страна будет копировать этот опыт. Акрамя таго, Лукашенко прагаварыўся пра новае месца працы нядаўна звольненага міністра. Тут маецца на ўвазе Анатоль Ліневіч, які каля 8 месяцаў быў кіраўніком Мінсельгасхарча, але пазбавіўся свайго партфеля ў сакавіку 25-го года. За што канкрэтна турнулі Ліневіча, невядома, але падобна, што гэта ўсё ж не звязана з нейкай яго правіной ці праблемамі, бо цяпер экс-міністр адпраўлены Лукашэнкам на вельмі важны для яго рэгіён, цытата: «Былога міністра мы адпраўляем на афрыканскі кірунак. Ён справіцца». Прапаганда працягвае паказваць новыя відэа з учорашняй лукашэнкаўскай паездкі ў Копыщ. І адметна, што вельмі шмат увагі там надаецца таму, як ён ладзіць усё новыя і новыя вывалачкі кіраўніку Віцебскай вобласці Суботіну. Цяпер паказалі, як чыноўнік атрымлівае на арэхі за праблемы з падзяжом жывёлы. За твои сокрытия падежа и дохлятину, это вы вдвоем ответите на всю катушку. И не говори, что у тебя этого нет. Твой ветврач района советуется с его врачом, куда, что и как, и дают команды на место. Почему ты такой показываешь падеж, а не такой? Почему под пленкой дохлые телята валяются? И мне фотографии прислали это. Почему корова утопла у тебя? Это что? Далей жа Лукашенко перайшоў на зусім ужо страшную лексіку. И встает вопрос, а зачем мы тут карачимся и что-то делаем? У тебя что, враг народа этот главный врач района? Нет. Как нет, он враг. То, что я вижу, читаю, смотрю, это враг. Ну, разберемся. Там Герасимов начал по всей области работать, к совещанию, в открытом режиме. Мы покажем, чем вы тут занимаетесь. Якога канкрэтна ветэрынара Лукашенко прызнаў ворагам народа, не вельмі зразумела, бо па сумнай іроніі навіны пра падобныя выпадкі з'яўляюцца з пэўнай перыядычнасцю. Для беларускай сельскай гаспадаркі на 30-м годзе праўлення Лукашэнкі гэта можа і не норма, але дакладна не нешта надзвычайнае. Таму больш цікава будзе прасачыць за лёсам так званага губернатара і паглядзець, ці будуць нейкія наступствы ад гэтых крыкаў Лукашэнкі, ці гэта проста чарговы папулізм і праца на камеру. Апошняя ідэя Лукашэнкі яшчэ і блізка не рэалізавалася, але ўжо нарабіла шмат шуму. Гаворка тут пра прапанову прывезці ў Беларусь 150 тысяч работнікаў з Пакістана. Прычым ніякіх пакістанцаў у Беларусі яшчэ няма і не факт, што будуць. Але гэта ўжо і не важна, бо каша заварылася вельмі сур'ёзная. Напрыклад, проста цяпер у сацыяльных сетках разлятаецца відэаролік бойкі замежнікаў у цэнтры Гомеля. На відэа маладыя людзі яўна ўсходняй знешнасці б'юцца паміж сабой, а трэці
і хлопец нерухома ляжыць на асфальце. Пакуль міліцыя маўчала і ніяк не каментавала здарэнне, некаторыя беларусы ўжо пачалі абурацца ў каментарыях. Маўляў, вось вашыя пакістанцы, а што ж будзе, калі іх тут з'явіцца 150 000? У выніку сілавікі выкацілі і троху смешнае і адначасова страшнае паведамленне. У ім яны і пагражаюць беларусам і падкрэсліваюць, што хуліганы 100% не з Пакістана. Цытата: «Перастаньце рабіць заўчасныя высновы. Дакладна вядома, што дэбош зладзілі два замежныя студэнты-мараканцы з-за дзяўчыны». Канец цытаты. Далей жа сілавікі кажуць, што хуткая па выніку нікому не спатрэбілася і ўсе ўдзельнікі бойкі былі затрыманыя, а напрыканцы гучыць папярэджанне беларусам. Сілавікі абяцаюць знайсці і затрымаць усіх, хто пісаў негатыўныя каментарыі пад гэтым відэа. Найбольш красамоўна паказваюць сітуацыю два моманты. Першы — гэта рэакцыя беларусаў у тыктоку. Там ужо дайшло нават да таго, што ў чаканні мігрантаў дзяўчаты здымаюць відэаўрокі карыстання газавым ці пярцовым балончыкам. І гэта добра паказвае і спалоханасць беларусаў, і стаўленне вялікай колькасці грамадства да патэнцыйнага наплыву мігрантаў. Прычым вінаватыя ў гэтым якраз дзяржаўныя прапагандысты, якія гадамі нагняталі сітуацыю і расказвалі беларусам казкі, як Еўропа пагібае пад наплывам мігрантаў-мусульман. Другі момант — гэта цяперашнія паводзіны прапаганды. Хоць у Беларусі народу і забаронена выказваць хоць якую незадаволенасць, але лукашысты з такой энергіяй кінуліся на абарону пакістанцаў, што многае становіцца зразумелым. І цяпер прапагандысты Азаронак і Васкрасенскі, кіраўнік БРСМ Лук'янаў і іншыя падобныя персанажы хорам тлумачаць, што пакістанцы ў Беларусі гэта, маўляў, зусім не тое самае, што ў Еўропе. Туды едуць фанатыкі, а да нас паедуць выключна спецыялісты. Никто не будет не открывать никакие им мечети, не принимать их семьями. Вот, все будет спокойно, цивилизованно. Мы ждем вообще не религиозных фанатиков. Мы ждем специалистов, иностранных специалистов. Это тоже не будут приезжать безграмотные люди, которых мы будем алфавиту, значит, обучать. Дело в том, что Пакистан — это один из мировых центров легкой текстильной промышленности. Але ёсць і іншая аргументацыя. Напрыклад, вось такая. Если есть специалисты толковые, пакистанские, которые хотят приехать, они, может, атеисты там. Там уже сейчас, вы понимаете, общество по мере молодения, по мере модернизации, по мере открытия миру, там становится все меньше и меньше религиозных фанатиков каких-то. А особенно этот процент низок среди высококвалифицированных людей, которые работают на заводах. Ну а тут увогуле без каментарыяў. Просто послухайте самі. У нас 190 000 вакансий незаполненных в различных сферах. Нам надо что-то делать. Это официальная статистика. Официальная статистика, да. А жить-то хотим хорошо, да? И получать в том числе пенсию, которая все время индексируется. Соответственно, нам нужны мигранты. Прычым і гэтыя двое хутка пачалі прыкрывацца сілавікамі і перайшлі да пагрозаў. Азаронак палохае незадаволеных патэнцыйнымі мігрантамі беларусаў крымінальным кодексам і артыкулам за распальванне варожасці. У нас сильная власть с большим аппаратом силовиков и спецслужб, которые И поверьте мне, с одной стороны, если кто-то из приезжих что-то совершит, ситуацию могут быстро изменить. Это первое. Но и если у нас здесь кто-то бритоголовый под плинтусом засидевшийся что-то устроит ксенофобское, тоже... Ціхая бяда. Ці як на карню душаць народныя хваляванні пад Мінскам. Цяпер пад Жодзінам будуюць прыёмнік для фекалій, якія будуць весці са сталіцы. Мясцовыя жыхары супраць, але пратэставаць ім не даюць. Адметна, што аб'ект з назвай Сажалка-19 раней хацелі пабудаваць у Пухавічах і ў Маладзешне, але там мясцовыя жыхары ўрэшце змаглі адстаяць сваё права дыхаць чыстым паветрам. Цяпер жа ў жыхароў Жодзіна падобна шансаў на гэта значна менш. Вядома, што сажалка-назапашвальнік для каналізацыйных адкідаў будзе размяшчацца ўсяго за 7 кіламетраў ад горада, побач з вёскай Востраў. Будаўніцтва аб'екта ўжо ідзе, прычым паскоранымі тэмпамі. Але ж пра планы ўладаў людзі, якія жывуць побач, даведаліся выпадкова. Іх трывожыць, што не было ніякіх грамадскіх абмеркаванняў і жыхароў проста паставілі перад фактам. Хвалюе людзей і яшчэ адзін момант. Гэта вада. Ад прыёмніка для фекалій да водазабору паўночны, адкуль жыхары Жодзіна атрымліваюць пітную ваду, усяго каля
каля 5 кіламетраў. Да свідравін, якія сілкуюць раён, яшчэ менш, усяго 4 кіламетры. А проста побач з будпляцоўкай за 500 метраў цячэ рэчка Бродня, якая упадае ў Бярэзіну. У выніку гараджане стварылі тэлеграм-чат і пачалі збіраць подпісы супраць будаўніцтва. Людзі прыходзілі ў крамы, ставілі подпісы, абмяркоўвалі, як яшчэ можна паўплываць на сітуацыю. Але як толькі жыхары пачалі падпісвацца, то ў працэс умяшаліся сілавікі. Пайшлі загады зверху па крамах. Збор подпісаў неадкладна спыніць. На Стадзедаўскі рынок у жодзіне увогуле прыехала міліцыя і канфіскавала ўсе бланкі. Тэлеграм-чат, дзе вялося абмеркаванне і да якога паспелі далучыцца больш чым 1500 чалавек, быў закрыты, а ўсе паведамленні ў ім выдаленыя. Праклятае прадпрыемства сябра Лукашэнкі. Нежынскі горна-узбагачальны камбінат пачалі будаваць у Любанскім раёне яшчэ ў 2016 годзе. У яго планавалася інвеставаць каля 2 мільярдаў даляраў. У асноўным за кошт прыцягнення кітайскіх крэдытаў. Яшчэ каля 600 мільёнаў мусіў укласці слаўкалій сябра Лукашэнкі Міхаіла Гуцырыева, які і займаўся рэалізацыяй праекта. Уся прадукцыя камбіната, а гэта калійныя угнаенні, павінна была прадавацца ў Кітай. Але ж увесь час нешта ішло не так. Тэрміны ўводу камбіната ў эксплуатацыю некалькі разоў пераносіліся, а ў 2021 годзе ўсё стала зусім дрэнна, бо слаўкалій аказаўся пад санкцыямі, а кітайскія банкіры спынілі фінансаванне праз санкцыі ЗША на калійную прадукцыю. У выніку прадпрыемства нацыяналізаваў Лукашенка. Праўда, ці было гэта закуліснай дамоўленасцю з Гуцырыевым, пакуль не зразумела. У канцы 23 года будаўніцтва камбіната аднавілі, прычым тады прагучаў адзін цікавы момант. Экспертыза паказала, што завяршыць будаўніцтва можна за 4 гады, але Лукашенко запатрабаваў зрабіць гэта за 2. Але ж пакуты з Нежынскім камбінатам працягваюцца, і цяпер партал «Зеркала» здабыў закрытыя дакументы ўладаў, прысвечаныя прадпрыемству. Аказалася, што на будаўніцтва камбіната ўжо сышло больш чым 1 мільярд 700 мільёнаў даляраў, а таксама прагучала новая дата запуску. Цяпер гэта ўжо 2027 год. Акрамя таго, у дакуменце рэкамендуецца не плаціць пастаўшчыкам заходніх краін за тэхніку, якую ўжо атрымаў камбінат. Маўляў, гэта робіцца, цытата, з улікам абмежаванняў з боку недружалюбных краін. Прасцей кажучы, гэта такі беларускі адказ на санкцыі. Ну а тую тэхніку, якую камбінат яшчэ не атрымаў, раяць замяніць на айчынныя аналагі альбо закупіць яе ў сяброўскіх для Лукашэнкі дзяржавах. Сябры, калі вы знаходзіцеся не ў Беларусі, то, калі ласка, падтрымайце нашу ніву. Зрабіць гэта вельмі проста. Для гэтага пераходзьце па QR-коду, які вы бачыце на экране, альбо па спасылках пад гэтым відэа. У сённяшнія няпростыя часы нам важная любая, нават самая невялікая падтрымка, каб працягваць працаваць для вас. У беларусаў актывізавалася мода на гендер-паці. Гэта вечарынкі, на якіх будучыя бацькі ўпершыню даведваюцца пол свайго дзіцяці. І апошнім часам беларусы трацяць на гэта ўсё больш грошай, і такія вечарыны становяцца ўсё больш эфектнымі. Стараюцца усе як могуць, і нават пажарныя. Афіцыйна ў беларускага МНС няма такой паслугі, як арганізацыя гендер-паці. Але ж калі будучы тата ці мама працуюць у гэтай структуры, дык няма нічога немагчымага. І цяпер ратавальнік уключае бранспойт, і па колеру пены ўсё становіцца зразумела. Блакітны, значыць, будзе хлопчык, ружовы, адпаведна, дзяўчынка. У снежні гендер-паці ўпершыню адбылося проста падчас матча хакейнага мінскага «Дынама». Тады на лёд Мінск-арэны выйшаў хакейны трэнер Максім Антоненка з жонкай Карынай. Будучы бацька ударыў па шайбе, і ўсе пабачылі блакітны дым. Тысячы гледачоў на трыбунах бурна радаваліся за пару. Ужо не першы год гендер-паці ладзяць на аэрадроме Ліпкі, што знаходзіцца ля Мінска. Атрымліваецца, як у кіно. Самалёт выпускае ружовы ці блакітны дым, калі ляціць над будучымі бацькамі, а госці ў захапленні робяць шмат фота і відэападзеі для соцсетак. Можна падумаць, што такая люксавая вечарына будзе каштаваць вагон грошай, але ж не. 30 хвілін знаходжання самалёта ў паветры каштуюць 620 рублёў, а гадзіна 820. А за 1100 рублёў можна замовіць адпаведную паслугу ў мінскага бізнес-цэнтра «Футурыс», і тады пол вашага малога напішуць вялікімі літарамі проста на ўсім шматпавярховым будынку.
У Беларусі абвясцілі самы высокі чырвоны ўзровень небяспекі праз пылок. Гэта вельмі моцны алерген, і бліжэйшыя некалькі дзён могуць стаць для алергікаў сапраўдным кашмарам. Праз квітненне бярозы і вольхі з 21 красавіка па ўсёй Беларусі ў паветры фіксуецца максімальна высокі ўзровень пылку. Вось так сітуацыя выглядае на карце. Такое становішча захаваецца як мінімум да 23 красавіка, і бліжэй да канца тыдня дыхаць стане трохі лягчэй, але ненадоўга. Ужо 26 і 27 красавіка ўся Беларусь зноў будзе акутана пылком, узровень якога дасягне чырвоных значэнняў. Вось такія навіны аўторка. Падпісывайцеся на канал, стаўце лайкі альбо дызлайкі і выказвайце заўвагі ў каментарах. І, канешне, чытайце нашу Ніву, глядзіце нашу Ніву і любіце Беларусь. Да сустрэчы заўтра.